Владимир Караткевич. Мир гэтаму дому. Мир гэтаму дому, дзе шчасцем бачылі ўсе. Ветер шматкі саломы по мокраму снегу нясе. Дождик ім жыцца ціхі, вясковы, вячэрні час. Корова з добрымі ўздыхамі глядзіць за сцену на нас. Курка з цёплага поклада, кудача бы знесла сусвет. Прытульны, добры і цёплы наш беларускі свет. Садок тарачулкі збягае, хатка глядзіцца ў плёс. Арлы на свет вылятаюць з такіх менавіта гнёзд. Кузьма Чорны. Урывак з аповесці «Настачка». Дружба – это вялікая справа. Без дружбы чалавеку цяжка жыць. Чуеце, дзяўчаткі? Дружба робіць вялікія справы. І не ў шчасці, і ў радасці без дружбы чалавеку нельга быць. Шануйце, дзеці, дружбу. Это самое дорогое и важное, что есть у человека. Вырастайте вялікія і аберагайце праз усё жыццё дружбу. І ведайце, асабліва моцна бывае тая дружба, што ўстанаўліваецца ў маленстве і ў маладыя гады.